Цікава было тое, што галоўнай валютай на гэтай мяжы цывілізацыі былі зусім не польскія злотыя і нават не савецкія рублі, а амерыканскія долары і залатыя чырвонцы. І гэтыя залатыя чырвонцы яшчэ з царскага часу былі галоўныя менавіта грошамі на гэтых тэрыторыях. З савецкага боку кантрабандыстаў вылаўлівалі, тых, у каго было золата, рэпрэсавалі. З польскага боку таксама стараліся змагацца супраць гэтых людзей, але рэстрыкцыі з гэтага заходняга кардону былі больш такія лагодныя. Цікавым момантам было тое, што кантрабандысты бралі рэчы, прыносілі іх на хутары. Хутары былі, па сутнасці, лагістычнымі цэнтрамі. Там збіраліся рэчы, і потым іх пераносілі на рынкі ў Менск, напрыклад, ці там у іншыя гарады, Бабруйск. Былі выпадкі, калі, напрыклад, спецыяльна адмыслова жыхары гэтых хутароў пераносілі, пераходзілі і там гандлявалі. Пісецкі, які пісаў «Каханак вялікай медведзіцы», апісваў, што яны нават даходзілі да Бабруйска, но яны не толькі з кантрабандай даходзілі, але і займаліся выведкай. Яны збіралі выведеныя дадзеныя, і вельмі часта кантрабандысты супрацоўнічалі з двумя выведкамі, і з польскай, і з савецкай. І гэта не была двайная праца, гэта было проста заробак для людзей, якія проста не мелі працы ў сябе, напрыклад, на тэрыторыі заходняй Беларусі ці БССР. Насілі кантрабанду ў носках, спецыяльных торбах. Напрыклад, у телегах там рабілі нейкія там адтуліны, каб туды засунуць нейкія кантрабандныя рэчы. Розная была вага, але так, каб ты мог спакойна збегчы. Цікавым момантам было тое, што ў 30-е гады, напрыклад, дзейнічала спецыяльная сістэма. Спачатку пускалі, напрыклад, маладога хлопца, які павінен быў прайсці мяжу, паглядзець, хто дзе ходзіць, і толькі пазней ішла ўжо група. Гэтым людзям, которые праторывалі шлях, плацілі досыць добра. Часта пускалі баевікоў, напрыклад, людзей з пісталетамі, якія праходзілі, прабівалі шлях, а далей уже ішло. А часцей за ўсё кантрабандысты стараліся ісці без зброі, бо калі ты, напрыклад, трапіў у палон са зброяй, то зусім іншы артыкул быў. Шпіон, значит. Ну, шпіёнаманія была таксама, а разам з тым не толькі шпіёнства, але ж разам з тым баявой супраціў і так далей. Писецкий писал, что если берут, то обязательно не кидать носку, иначе запишут шпион и хана. Справа тым, што носка давала магчымасць даказаць, што ты ўсё-таки нёс тавар. Пісецкі пісаў пра 20-е гады. У 30-е гады сітуацыя была зусім іншая, і часта проста банальна ад безвыходнасці людзі ішлі на супрацу з выведкай, вымушаны былі пераходзіць мяжу і ісці разам з носкай і разам, напрыклад, з нейкім заданнем ад польскай ці савецкай выведкі. А вот постоянно говорят, что польские власти, наоборот, встречали положительно контрабандистов. Им выгодно Не. Ніякім разам. Это не выгодно было, тому што яны, напрыклад, выраблялі кантрафактны тытунь, выраблялі самагонаварэннем займаліся. Гэта ўсё нелегальны гандаль. Бои на границе проходили в сентябре 1939 года, а также в июне 1941. Так, менавіта здесь, у вёсцы Меткава, ў 41-м годзе адбыліся вельмі крывавыя баі. Здесь зусім побач знаходзілася застава номер 5 пад камандаваннем лейтенанта Трегубова. Вось за нашымі спінамі зараз зіма, і бачна толькі самі дрэвы невялікія, але ж гэта былі старыя яблыні, якія яшчэ самі памежнікі сажалі. І вось тут у 41-м годзе разыграліся жорсткія баі, калі немцы падышлі да ракі, паспрабавалі фарсіраваць гэтую самую рачулку, памежнікі занялі кругавую абарону. Немцы, зразумела, там былі танкі, браневікі, перайшлі гэтую рачулку, атачылі заставу, пачаліся жорсткія крывапралітныя баі. У пэўны момант палітрук заставы Парынаў зразумеў, што трэба пускаць у ход апошні козырь, якраз гэта службовыя сабакі. І ён загадаў адкрыць вальеры, і тады гэтая хвастатая рота пайшла ў апошнюю атаку. Усе гэтыя сабачкі загінулі, але такім чынам яны далі магчымасць прабіць дарогу для памежнікаў, якія прайшлі і з гэтага атачэння выйшлі ў Заслаўе і спалучыліся з падраздзяленнямі Чырвонай арміі і потым змагаліся ўжо супраць нацыстаў. Такая ж гісторыя здарылася і на тэрыторыі Украіны ў 41-м годзе. Тады якраз сабакі разам з памежнікамі змагаліся супраць немцаў, і ў пачатку 2000-х гадоў там быў пастаўлены помнік у гонар гэтых менавіта хвастатых жаўнераў мяжы.
На вялікі жаль, у Беларусі няма гэтага помніка, але ж памяць захавалася. І вось тут мы стаім побач з яблоневым садам, які яшчэ сажалі савецкія памежнікі. Думаю, што калісьці прыйдзе час, і тут будзе пастаўлены помнік якраз і памежнікам, і іх службовым сабакам. На советско-польской границе строились заставы и укрепления, одно из которых мы только что видели. Но были и здания, которые существовали здесь до этого, одно из которых мы сейчас рассмотрим. Сапраўды, гэта вельмі цікавы аўтэнтычны будынак. У 19 стагоддзі гэта сядзіба князёў друцкіх любецкіх. Князёў досыць важных, цікавых на Міншчыне. Іранім Друцкі-Любецкі, багаты землеўласнік, член дзяржаўнай думы. Яго дзеці вельмі цікавыя таксама, жонка, жывуць, але у 20 стагоддзі геаграфічныя геапалітычныя змяненні, і вось тут праходзіць якраз савецка-польская мяжа. І якраз у гэтым будынку знаходзілася камендатура і застава савецкага 15-га заслаўскага памежнага атрада. Вось сюды таксама і прыводзілі кантрабандыстаў, выведнікаў, якія хадзілі туды-сюды, звычайных людзей, якія проста парушалі даваенную савецкую польскую мяжу. Ну і гэта тыповы прыклад архітэктуры 19 стагоддзя, хоць, праўда, складаецца з розных узроўняў і з розных часоў. Пераплялася і старажытная гісторыя, і гісторыя 20 стагоддзя, гісторыя даваеннай савецка-польскай мяжы. Граница была кровавой. На ней погибали как жители Западной Беларуси, так и Восточной. Одна из жертв захоронена здесь. Здесь пахавана сапраўды ахвяра даваеннай савецка-польскай мяжы. Князёўна Крысціна Друцкая-Любецкая. Маладая дзяўчына, якая якраз паходзіла з Новага Поля, сапраўды была досыць заможнай, цікавай, але насамрэч, што зробіш? Жыццё так распарадзілася, што Новае Поле апынулася ў межах БССР. Яна ехала з Варшавы, праехала праз Маладзечна і спрабавала даехаць да Ракава, але ў мястэчку Телішевічы была злоўлена савецкімі памежнікамі. Аднак спрабавала збегчы, была забіта савецкімі памежнікамі, была пахавана ў Дзяржынску, і толькі ў сярэдзіне 20-х гадоў яе маці, Марыя Друцка-Любецкая, якраз яе брат таксама прывезлі яе парэшткі і пахавалі тут, у Ракаве. У 1946 годзе яе маці Марыя Зграбоўскіх, Друцкая-Любецкая, была таксама здесь пахаваная. Жыхары Ракава памятаюць гэтую вельмі цікавую жанчыну. Таксама па ўспамінах нашчадкаў Друцкіх-Любецкіх тут пахавана і прадстаўніца роду Вішнеўскіх. Відавочна, апошняя гаспадыня якраз сядзібы ў Тэйках. Сапраўды, на гэтых могілках пахавана вялікая колькасць, у тым ліку ахвяр той самай даваеннай мяжы, вось як Казімір Ступкевіч, 1934 год, памёр трагічна. Ёсць інфармацыя, што гэты чалавек супрацоўнічаў з рознымі выведкамі, і савецкай, і з польскай. Упэўнены, што і займаўся таксама кантрабандай, шмат хто быў паранены, шмат хто трапляў у рукі ці польскіх памежнікаў, ці савецкіх памежнікаў. Ну і, канешне, сапраўды мяжа была досыць цяжкай, крававай, але людзі вымушаны былі не толькі займацца кантрабандай, але проста хадзіць праз яе да сваякоў, проста зарабляць нават, будучы супрацоўнікамі той самай польскай ці савецкай выведкі. Ну і
невялікі жаль, шмат з іх станавілася просто ахвярамі той крывавай рыжскай мяжы. Мы видим очень интересный памятник в виде дерева с обрубленными ветками. Это значит, что род человека прервался, то есть дальше наследников не было. Здесь очень много польских имен. Это все поляки? Не, насамрэч, тут і пахаваны таксама і беларусы каталікі. Пасля другой светнай вайны, зразумела, ракаў, як і вялікай тэрыторыі заходняй Беларусі, засталіся, дзякуй Богу, на тэрыторыі Беларусі, але ж шмат хто працягваў захоўваць павагу да польскасці, нехта дэманстраваў такім чынам пратэст. Ну, але насамрэч ці лацініца, ці польская мова якраз прысутнічае здесь і зусім не заўсёды сведчыць, што тут пахаваны паляк. Хаця, сапраўды, вельмі шмат палякаў на гэтых ракаўскіх могілках пахавана. Тут, на могілках у Ракаве, пахавана вельмі шмат кантрабандыстаў, выведнікаў, звычайных беларусаў, палякаў, габрэяў, якіх падзяліла рыжская мяжа ў сакавіку 1921 года.